Вітаем вас на телеканале «Беларусь-3» «Калейдаскоп навін культуры». На календары 2 верасня. Сёння ў праграме мы далучымся да ўрачыстага адкрыцця Дня беларускага пісьменства ў Полацку, раскажам пра фестываль сярэдневяковай культуры «Рубон», агучым праекты телеканала «Беларусь-3» і пагутарым са старшынёй Саюза пісьменнікаў Беларусі Мікалаем Чаргінцоў пра адметнасці сучаснай беларускай літаратуры. І гэта не ўсё, што мы падрыхтавалі для вас сёння. Не пераключайцеся. Канешне, галоўнай падзеяй гэтых дзён з'яўляецца святкаванне Дня беларускага пісьменства ў Полацку. Дарэчы, горад прымае нацыянальнае свята ўжо 3-й раз. Прысвечана яно 500-годдзю беларускага кнігадрукавання, 135-годдзю з дня нараджэння Янкі Купалы і Якуба Коласа. Юбілей адзначае сёння і сам горад. Полацку спаўняецца 1155 гадоў. У рамках свята ў горадзе адбудзецца фестываль кнігі і прэсы, рэспубліканскі творчы конкурс юных чытачоў «Жывая класіка». Асаблівая ўвага нададзена 100-годдзю з дня нараджэння Янкі Брыля і Пімена Панчанкі, а таксама імянітым землякам, ураджэнцам горада і раёна. Апафеозам свята стане ўручэнне нацыянальнай літаратурнай прэміі. Здымачная група праграмы «Калейдаскоп» акунулася ў самую гушчу падзей. Мы будзем сачыць за ўсімі цікавымі мерапрыемствамі і расказваць пра ўсе навіны першымі. А пакуль прапануем вам здзейсніць відэавандроўку па Полацку і даведацца, як горад падрыхтаваўся да свята. Працягваем рэпартажы са святочнага Полацка. Белтэлерадыёкампанія усімі сваімі тэхнічнымі сродкамі асвячае Дзень беларускага пісьменства, а тэлеканал «Беларусь-3» ажыццяўляе паказ самых знакавых падзей. Напярэдадні свята пісьменства ў Полацк прыехала перасоўная тэлевізійная студыя. Падрыхтоўка апаратуры да трансляцыі займае некалькі гадзін. Трэба пракласці кабель, раскласці аператарскую тэхніку і наладзіць яе, расставіць свет, сінхранізаваць гук, і толькі тады можна быць упэўненым, што эфір пройдзе без памылак. Пакуль разгортваецца тэлеабсталяванне, на сцэне ідзе рэпетыцыя святочнага канцэрта. Дарэчы, тэлеверсію ўрачыстай цырымоніі адкрыцця Дня беларускага пісьменства можна будзе ўбачыць заўтра ў 10:40 на «Беларусь-3». Працягваем знаёмства са святочнай афішай Полацка. Цягам 2 дзён для гарадскога фантана ў межах фестывалю кнігі і прэсы ладзіцца творчая пляцоўка «Слова пісьменніка», дзе свае забаўляльна-пазнавальныя праграмы прадстаўляе кожнае аддзяленне Саюза пісьменнікаў Беларусі. Падчас імпрэзы можна пачуць і ўзнёслыя вершы, бардаўскія песні, набыць кнігі любымых пісьменнікаў, атрымаць аўтографы і проста пагаварыць пра жыццё. Сярод удзельнікаў Мікола Чарняўскі, Анатолій Ауруцін, Сергей Давідович, Наталья Касцючэнка, Маргарыта Латышкевіч, Мікола Шабовіч, Васіль Шырко, Іван Юркін і іншыя. Да святочных падзей мы вернемся крыху пазней, а пакуль перанясемся ў Мінск і завітаем на рэпетыцыю оперы «Травіята» у Вялікі тэатр Беларусі. Наша здымачная група зняла серыю сюжэтаў пра падрыхтоўку да прэм'еры, якая, дарэчы, адкрые юбілейны 85-й сезон тэатра 8 верасня. Цягам некалькіх дзён мы будзем знаёміць за кулісам грандыёзнай пастаноўкі. Юбілейны 85-й сезон тэатра оперы і балета пачынае з прэм'еры на вялікай сцэне «Травіята». Яе называлі операй, дзе аголены нервы, дзёрзкім, смелым спектаклем, які бударажыў публіку, як магніт вабіў пастаноўшчыкаў лепшых тэатраў свету. Для вялікага тэатра Беларусі гэта 6-я «Травіята», але з латвійскім каларытам, першая, выключная і непаўторная. Здымачная група «Беларусь-3» пачала знаёмства з пастановачным працэсам з музычнай часткі, то бок з работы дирижера. С одной стороны известная музыка, с другой стороны всегда хочется открыть что-то новое в этой музыке. Это и новый состав солистов, это молодой состав солистов. То, что касается оркестра и хора, здесь минимальные изменения, поскольку это не новая музыка для нас, не новый материал, и, разумеется, мы опирались на опыт предыдущих постановок. Аркестр на чале з дырыжорам Андрэем Галанавым рэпеціруе доўга і крапатліва, 45 хвілін работы, перапынак з абмеркаваннем пастаноўкі з рэжысёрам і зноў рэпетыцыя. Як рэжысёр патрабуе ад артыстаў максімальнай дасканаласці ў ігры на сцэне, так і дырыжор у аркестровай яме здабывае сапраўднае пачуццё ў гуках. Музыка — это эмоция. И если есть эмоции, если наполнен весь спектакль, вся музыкальная фактура эмоций, состоянием, тогда, конечно, это можно назвать спектаклем.
казалось бы, музыка, которая не сложна для исполнения технически, несет в себе такие подводные камни, потому что иногда при всей кажущейся простоте партитуры нужно исполнять идеально. Нету противоречий. Вот музыка Верди, написанная в середине XIX века, и то, что происходит в жизни сейчас, потому что чувства, эмоции, они, в общем, никак не изменились. Травіята – адна з трагедыйных кульмінацый сярэдняга сталага перыяду кар'еры італьянскага кампазітара. Што цікава, як сярод музыкантаў, так і сярод спевакоў кажуць, што каб выканаць Верді, трэба да яго дарасці, неабходна яму адпавядаць як тэхнічна, так і духоўна. У межах святочных мерапрыемстваў у Полацку раем таксама завітаць на штогадовае свята-фэст сярэдневяковай культуры «Рубон». Сёлетняя праграма фестывалю ўключае ў сабе не толькі рыцарскія бугурты і турніры, але і канцэрты старажытнай музыкі, тэатралізаваныя анімацыі, лектуры па асаблівасцях быту сярэднявечча і нават кулінарнае свята. Адным з галоўных сюрпрызаў стане вялікае піратэхнічнае шоу «Тэра інкогніта». Містычнае відовішча з разнастайнымі светлавымі эфектамі, вогненным цыркам, каскадамі электразарадаў і маланкамі. Да Дня беларускага пісьменства ў Полацку падрыхтавалі свае экспазіцыі вядучыя музеі Беларусі. Так, Дзяржаўны літаратурны музей Янкі Купалы прадстаўляе юбілейную перасоўную выставу «Янка Купала 135», якая раскрывае значнасць творчага генія нацыянальнай літаратуры для краіны, распавядае пра яго дзейнасць як удзельніка выдавецкай справы і рэдактара газеты «Наша Ніва». Праект складаецца з 10 банераў, на якіх размешчаны фотаздымкі і паэтычныя радкі Янкі Купалы. Да таго ж, у межах праекта ладзіцца грамадска-культурная акцыя «Чытаем Купалу разам», якая прадугледжвае публічнае чытанне вершаў паэта вядомымі асобамі і ўсімі жадаючымі, а таксама правядзенне конкурсаў і забаўляльных гульняў. Дзяржаўны літаратурна-мемарыяльны музей Якуба Коласа прапануе ў Полацку спрычыніцца да юбілейнай перасоўнай выставы «Запавет песняра. Жыццёвы і творчы шлях Якуба Коласа». Вялізнае палатно даўжынёй 4,5 метры раскрывае асноўныя вехі жыцця і творчасці класіка беларускай літаратуры. Нароўні з яго афіцыйнымі фатаграфіямі прадстаўлены малавядомыя і невядомыя копіі фота народнага паэта, рукапісных дакументаў з фондаў музея Якуба Коласа, афіцыйныя паперы, запрашэнні, старонкі рукапісаў. Падчас выставы запланавана прэзентацыя перакладу паэмы Якуба Коласа «Сымон Музыка» на рускую мову. Да Дня беларускага пісьменства Беларусь-3 таксама падрыхтаваў спецыяльны тэматычны эфір. Заўтра ў 10 гадзін раніцы прапануем вашай увазе прэм'еру дакументальнага фільма «Першадрук» вытворчасці «Беларусь-фільм», прысвечанага 500-годдзю з дня выдання Францыскам Скарынам кнігі «Псалтыр». У яго была выключная любоў і да малой радзімы, да горада Полацка, які ён згадвае ў кожнай прадмове. У кожным пасляслоўі ён называе, што ён не проста доктар Францыск Скарына, дактароў было багата, але менавіта са слаўнага горада Полацка. Заўтра на галоўнай пляцоўцы святочных мерапрыемстваў адбудзецца цырымонія ўзнагароджання лаўрэатаў нацыянальнай літаратурнай прэміі. Імёны лепшых беларускіх аўтараў за кнігі, выдадзеныя ў 2016 годзе, журы вызначыла ў 7 намінацыях: проза, паэзія, драматургія, літаратурная крытыка і літаратуразнаўства, публіцыстыка, лепшы твор для дзяцей і юнацтва і лепшы дэбют. Хто атрымае першынство, інтрыга вырашыцца ўжо заўтра. Трансляцыю урачыстай цырымоніі ўзнагароджання пераможцаў нацыянальнай літаратурнай прэміі глядзіце на Беларусь-3 у 18 гадзін 35 хвілін. А тым часам у Мінску сёння ладзіцца свята грузінскай культуры Белісоба-Баржомі 2017. Упершыню ў межах мерапрыемства гістарычны цэнтр сталіцы ператварыўся ў велізарны танцпол фестывалю грузінскай электроннай музыкі. У праграме свята запланавана выступленне лепшых дыджэяў Тбілісі, якія яшчэ тыдзень таму заводзілі натоўп на грузінскай Ібіцы. Да таго ж, эпатажны музыкант і дызайнер Кахабер Цыскарыдзе прадставіць сваю першую калекцыю адзення, якая стала сенсацыяй на Тбілісі Fashion Week 2017. Юных наведвальнікаў чакае грузінскі саламяны гарадок, а прыгожую палову чалавецтва – майстар-класы па прыгатаванні хінкалі. Напрыканцы праграмы зноў звернемся да галоўнай падзеі гэтых дзён – Дня беларускага пісьменства. Напярэдадні свята мы сустрэліся са старшынёй Саюза пісьменнікаў Беларусі Мікалаем Чаргінцом і пагутарылі пра падрыхтоўку да свята непасрэдна з боку Саюза письменников Беларуси. Николай Иванович, здравствуйте. Мы встречаемся с вами накануне Дня письменности, и хотелось бы в первую очередь поговорить, конечно же, о деятельности Союза писателей Беларуси.
Но вначале спрошу у вас, вы уже много лет в литературе. Нет ощущения, что ее влияние на людей уже не то, что раньше? Литература всегда имела большое значение для общества и влияние тоже. Вот благодаря литературе, может быть, даже и общество становилось лучше, красивее. И благодаря литературе, может быть, быстрее выявлялись люди, которые не способны управлять обществом, решать глобальные задачи, делать такие вещи, которые весьма нужны обществу. И все же вернемся к главной теме нашего разговора – Союзу писателей Беларуси. Согласитесь, не каждый читатель задумывается над тем, что же представляет собой эта структура и насколько она важна для полноценной работы литераторов. У нас около 700 человек. Ну, я хочу сказать, что все одинакового уровня. Есть и слабые писатели, что тут говорить. Ну, есть когорта настоящих, мощных писателей. А слабые я имею в виду, может, только потому, что они еще мало написали, или первое произведение еще требует того, чтобы следующие были лучше. Но интересная деталь. Я убедился, что любое произведение находит своего читателя. А насколько равноправными можно назвать отношения к писателям глубинки и в столице? По отношениям, скажу, нету такого соперничества. Хотя писатели по натуре, как и актеры, как художники, как артисты, конечно, ревниво относятся друг к другу, к произведениям. Мы стараемся посеять такое уважение к любому произведению, с тем, чтобы писатели, если он написал хорошую вещь, не стеснялись и отметить это. А в каких жанрах в основном сейчас работают писатели? И, если честно, мне показалось, что наибольшие плодотворно сегодня работают в жанре детской литературы. Да, вы правы. Многократно возросло количество издаваемых книг детской направленности. И мы говорим, детский писатель, взрослый писатель, но он умеет передать психологию ребенка. Конечно же, День белорусской письменности для вас не только праздник, но и большой труд. Расскажите, пожалуйста, о том, какую работу проделал Союз писателей Беларуси при подготовке к этому празднику. Мы немножко видоизменили работу вот в дни праздников, этого праздника. Не все вместе писатели бросаются, грубо говоря, на сцену. Когда все разбили для каждой области его чакры и дни разные. Таким образом, мы как бы захватываем все пространство временное, и все время писатели присутствуют. Мы везем туда набор наших книг, выставка будет книжная. И вот этот набор мы приняли решение подарить Полоцку. Там сколько будет, 200-300 книг. Мы с удовольствием это сделаем. Отметим работу Полоцкого горисполкома. Они молодцы, готовились. А у нас есть свои такие награды. Им будет тоже приятно получить с наших рук. Но там предстоит большая работа. Это встреча с читателями. Это работа у стендов. У нас есть хороший уже пропагандистский материал или информационный о Союзе писателей. Но одно дело там фотография, а если стоит писатель и рассказывает, что это и с чем это связано, людей это увлекает. Мы рассчитываем на то, что встречи с жителями, а это будет 2 числа, с жителями города Полоцка, даст нам возможность как бы сблизить наши взгляды, позиции. Значит, будут круглые столы, будут обсуждаться конкретные темы среди писателей, и будут подводиться итоги вот таких вот конкурсов среди детей и молодежи. Должен получиться праздник. Мы надеемся на это. Спасибо вам большое и до встречи на Дне письменности. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на нашым YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Да наступнай сустрэчы. Падтрымлівайце культуру і заставайцеся на «Беларусь-3».